Людзі часам прыходзяць, вялікія мысляры, філосафы, як Валентин Акудович, і кажа: да не ведаю я ні што такое нацыя, ні што такое нацыянальная ідэя. Гэтыя вялікія людзі, яны вас просто шкадуюць. Вообще писателей приглашать сюда нельзя. Это уже ваш персональный выбор. Не паразумеліся. Мы будем говорить про нацыянальную ідэю. Мы живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта праграма «Ідэя X». Мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю разам з маім сувядучым Максімам Гаруновым. І наш сённяшні адмысловы госць, пісьменнік Андрэй Адамович. Спадар Андрэй, добры дзень найперш. І я спадзяюся, што нарэшце пісьменнік, літаратар нам вот так вось возьме і сходу сфармулюе нацыянальную ідэю, таму што людзі часам прыходзяць, вялікія мысляры, філосафы, як Валентин Акудович, і кажа: да не ведаю я ні што такое нацыя, ні што такое нацыянальная ідэя, ні мяне, ні нацыі, ні ідэі не маю ўсё. Гэта я вам просто скажу. Гэта ўсё таму, што гэтыя вялікія людзі, яны вас просто шкадуюць. Таму што калі б Валентин Васильевич прыйшоў і расказаў гэта, сфармуляваў у двух сказах, а ён можа, вы просто засталіся без працы. І вашу праграму прыйшлося б закрыць, і на гэтым все. Таму і я сёння, я думаю, што не буду фармуляваць, я просто дам вам намёкі. Давайте вы будете сегодня безжалостными. Безжалостным. Вы ведаеце, тут справа-то ў тым, Я што... ж пісьменнік-гуманіст, я так не могу. Не, давайте... Не, у нас запасныя выхады, хады, ўсё прадугледжана. Вы нам нават калі сфармулюеце нацыянальную ідэю, а мы скажем: а зараз раскажыце нам, як гэтую ідэю давесці да ўсіх беларусаў. І вот тут-то вы можете і падвіснуць. В общем, давайте. Не шкадуйте нас. Вы хочаце, каб я сфармуляваў нацыянальную ідэю? Ну, спачатку, калі я сфармулюю, як вы можете праверыць, ці гэта нацыянальная ідэя? У вас ёсць нейкі інструмент праверкі? Давайте поступова, вот не будем адразу У нас есть лаборатория. Вы, главное, дайте материал, а мы потом ее исследуем. Так я вам дам метод. Вы, значит, мусіце вымысліць тады свет, у якім нацыянальная ідэя ёсць, і у якім нацыянальнай ідэі няма. Чым яны будуць уласна адрознівацца, гэтыя два светы? Это можа быць, дарэчы, да нейкіх пісьменнікаў-фантастаў вам трэба было, да Віктора Мартиновича. У яго ж фантастыка такая. Может быть, гэта ноч таму і наступила, что там была нацыянальная ідэя. Не задумывались про гэта? Нет. Не, ведаеце, да, можа, мы паспяшаліся, мы Мартиновича запрашалі да нас паўдзельнічаць, пашукаць ідэю да таго, як ён выдаў ноч. Вось, бачыце, я вам знайшоў ідэю. Нацыянальная ідэя гэта разабрацца з Мартиновичем. Не, ну не разабрацца з Мартиновичем. Калі сур'ёзна, я просто сама пастаноўка пытання, яна такая, што на яго немагчыма адказаць. Потому что свет, ну, вы не можете не провести эксперимент. Ведаеце, ёсць такі анекдот, што да мужика прыходзіць, кажа: што галоўнае ў жыцці? Ён кажа, ну, ён распавядае, што ў мяне пытаюць часам, што галоўнае ў жыцці. І адным я кажу, што галоўнае гэта сям'я, дзеці, кар'ера, а другім я кажу, што гэта секс, наркотыкі, рок-н-рол, а трэцім я кажу, што гэта, ну, нічога не кажу. Таму што галоўнае ў жыцці гэта грамотна арганізаваны эксперымент з кантрольнай групай. І у вас няма магчымасці арганізаваць кантрольны эксперымент з кантрольнай групай, да, уласна. Таму ўсё, што мы кажам, гэта ўсё просто, ну, словы, яны нічога не значаць фактычна. Ну, але калі мы уже так разважаем сур'ёзна і глядзім на грамадства, да, ну, дастаткова паглядзець на амерыканскае грамадства і на нашай, на эканоміку, і мы бачым, што ёсць нейкая розніца паміж тымі ідэямі, якія кіруюць іх соцыумам, і тымі ідэямі, якія кіруюць нашым соцыумам, да, і гэта можна змерыць проста эканомікай. Ну і шчасцем людзей, ёсць жа індексы шчасця, можна шчасцем памерыць. А нашым соцыумам увогуле нейкія ідэі кіруюць? Ну, конечно, ёсць нейкія ідэі. Ну, да прыкладу, таму што у мяне часам такое адчуванне, што увогуле жывем як жывецца, моя хата з краю і ўсё. Ну, яны ж ўсё адно, як бы, можа быць, яны экспліцытна не выказаныя, але імпліцытна яны існуюць. У нас ёсць нейкія перакананні, і вось мы неяк сабе ўяўляем, як функцыянуе грамадства беларускае. Мы, нават не чытаючы крымінальны кодекс, ведаем, што можна рабіць, а чаго рабіць нельга. І кодекс, ён не зусім адпавядае таму, што мы можам рабіць, а чаго мы рабіць не можам. І гэта як бы мы засвоім гэта там у дзіцячым садку, у школе. Я думаю, што сацыёлагі могуць гэта апісаць даволі лёгка, калі там людзям задаваць правільныя пытанні пра вось там
А ці можна насамрэч дарогу на чырвонае святло пераходзіць? Ну, можна, калі так вот асцярожна, да, але, ну, як бы, гэта забаронена, але насамрэч можна. І такіх выпадкаў, я думаю, вельмі шмат, іх просто можна кропкава вывучаць, фармулюючы правільныя пытанні людзям на вуліцах, як бы гэта дзіўна не гучала. Атрымліваецца, што там знайсці нейкую нацыянальную ідэю можна, калі пайсці на вуліцу і правільна фармулюючы пытанне. Але правільна фармулюючы пытанне, ведаеце, это у журналістаў ёсць такое назва, когда пытанне, цяжарнае пытанне, калі я задаю пытанне і ў яго ўкладаю адказ ужо. Ну, зразумела, тому што у сацыёлагаў ёсць навуковы метад. Да? Можна правільна задаваць пытанне, а можна задаваць так, каб атрымаць адказ, які табе патрэбны. Ну, але калі вот мы кажам, што калі табе сапраўды патрэбны результат, калі ты хочаш рэальна штосьці даведацца, трэба тады карыстацца навуковым метаду. Сацыялогія гэта ўжо даўным-даўно все вывучана, і сацыялогія вельмі дакладная навука. Просто што ў Беларусі яна, і грамадства, і людзі адказваюць, насамрэч, хаваюць сапраўдныя адказы, і няма сацыёлагаў незалежных там, і так далей, і так далей. Але як навука, сацыялогія як бы абсолютно і не подлягае сумневу. Да? То есть, правильно я вас понял? Если мы хотим узнать национальную идею белорусов, что их объединяет, ценности, которые здесь есть в этом обществе, то нужно спрашивать не литераторов, не писателей, а социологов. Заказывать большие социологические да, фактично, да. Потому что все, что мы вам расскажем, у нас у кожного есть свое уявление про свет. У вас так само у меня, и мы там логичными и адекватными называем людей, які просто транслюють ті ж уявлення про свет, що і ми. А треба, коли ми хочемо довідатися про ідею імениту всіх білорусів, а не конкретно мене, ці там сябров пенцентру, да, мене, представника некої групи, то треба питати у людей. Понимаете, в чем разница? Отличие вас от обычного белоруса. Вы же писатель. Вы же что-то пишете. Пишу. И вас кто-то, наверное, читает. У вас есть публика? Не ведаю. У вас должна быть публика. И человек 20. Вот. И раз есть публика, значит, если они вас читают, если вы их заинтересовали, значит, те идеи, которые вот у вас там есть, в ваших романах, в ваших работах, в общем, они для них являются важными. Они для них являются интересными. Соответственно, мы поэтому и спрашиваем вас, потому что, если вы состоите как писатель, если вас знают в республике как писателя, если у вас есть тиражи, да, если вас приглашают на всякие там, более-менее иногда, на какие-нибудь в газеты, радио, телевидение, то значит, вы что-то знаете. Вы являетесь носителем какой-то идеи. Вы какую-то идею смогли выразить. Это не значит, что я, по-перше, что я подзяляюсь белорусы. Это вот зноў-таки проблема нерэпрэзентатыўнай выборки. Да? И вы берете человека и кажете, что ты ідэі, які ён транслюе, хтось, падзяляе, але насамрэч яны могуць быць просто добра сфармуляванымі, да? І зноў-таки пісьменнікі збольшага пішуць пра наратывы, пра нейкія гісторыі, просто якія цікавыя. І часам гэта нават не той свет, які люди хочуць бачыць, да? А часам это просто нейкая забаўка. Хорошо, тогда получается, что, в общем, Змицер, это вот ты пригласил товарища писателя, этот товарищ писатель утверждает, что он не знает, что такое национальная идея. Вообще писателей приглашать сюда нельзя. И нужно заказать социологам каким-то независимым исследованием. И тогда, в общем, на этом все закончится. Слухай, з іншага боку, даследаванне сацыялагічнае, яно можа быць там нешта нам пакажуць, нейкую сярэднюю тэмпературу по бальніцы, як это звычайна сацыёлагі даюць. З другога боку, што мы ведаем, гісторыю-то робяць і рэвалюцыі робяць, і змены нейкія робяць хто? 1% ад усяго грамадства, самага актыўнага. Так і тут, якую ідэю сфармулюе гэты 1% ці 1% ад 1%, а потым просто застанецца давесці гэтую ідэю усім астатнім менш актыўным ці неактыўным. Вы тут рыхтуеце рэвалюцыю, так разумею? Мы нет. Слушайте, давайте так. Вот Беларусь. Что это такое? Беларусь? Да. Краина незалежная. Со своим народом. Настоящая краина? Самделішная или понарошку? Ведаеце, за такие пытанні, як бы там у нас у крымінальным кодексе про такое нічога не сказано, за адноўленне там незалежнасці Республики Беларусь. Натурально, абсолютно незалежная. Вам иначе здаецца? Допустим, лет 200 назад не было никакой Беларуси. А Франция была. Ну и что? А Швеция была, а Норвегия. И Норвегии еще не было. Вот. А Дания была. Это какая-то слишком свежая страна. И? Прям недавно. Но это нормально. Это ок. Мне здаецца. Большасць краін, мне здаецца, з'явіліся ў 20 стагоддзі, бо былі вялікія імперыі, там брытанская імперыя.
Ну і з'явіліся незалежныя краіны. І колькі там Амерыцы гадоў там 280. Ну, таксама фактычна даволі свежая краіна. То есть Беларусь такая свежая краина, которая появилась после распада империи, правильно? Ну да. А белорусы хотят, чтобы у них была своя незалежная страна? Им это надо? Ну, актыўна, напэўна, не асабліва, але ну, незалежнасць тым не менш захоўваецца. Да? Ну, это просто Це есть... пасіўна. Ну і што? Але відавочна, што беларусы актыўна не хочуць увайсці ў склад нейкай іншай краіны. Нема такога руху. І калі нам кажуць, што хтосьці хоча там у Расію, але гэта толькі нейкія апытанкі, зробленыя невядома як. Мы ніколі не бачылі мітынгаў за тое, каб увайсці ў склад Расіі, ці сапраўды нейкіх там вот значных у медыа не прадстаўлены гэтай кропкі гледжання. Вы бачылі вот хаця б аднаго таго сур'ёзна вядомага беларуса, не нейкага маргіналу. Ну да, сярод маргіналаў такія погляды выказваюцца. Але вот каб выйшаў зісер умоўны и сказал, да, нам трэба увайсці ў склад России. Бачили? Я таких ни разу не видел, но я видел много белорусов, которые, в общем, очень пассивные и обыяковые до життя ставятся и померкованные, и им, в общем, все равно. Так толькі што Зміцер казаў про то, что большасці заўсёды ўсё одно, и что? Им все равно, и поэтому, если здесь будет завтра Польша, либо если здесь завтра будет большое продолжение Литвы, или Латвии, или Украины, или России, или, я черт не знаю, там, Китая, да, там какой-нибудь доминион, то, в общем, им все равно будет. Да? Ну, напэўна, я не ведаю. Іх трэба запытаць. Думаю, што пасіўна будзе не ўсё одно. Актыўна, напэўна, большасць будзе ўсё. То есть им сейчас пассивно все равно, а потом будет... Ну, яны, да, яны нейкі час будуць незадаволены. Нават, ведаеце, з мовамі ёсць такая рэч, вот, калі нейкае слово ўваходзіць ва ўжытак, носьбіты, ну, супраціўляюцца неяк. Кажуць, не будзем мы ўжываць слово крынжовы, там, хайп, да? А калі слово знікаюць з ужытку, як бы людзі не заўважаюць. То есть можем мы сказать, что национальная идея белорусов, особенность белорусов является пассивностью? Пассивное сопротивление и пассивное одобрение. Чаму менавіта беларусаў? Вы думаете, што у Злучаных Штатах Амерыкі будзе... Ну, там была война, там была гражданская война, там была война за независимость. Там ёсць грамадзянскія інстытуты, якіх у нас фактычна няма. У нас ёсць дзяржаўныя інстытуты, да, а вось з грамадзянскіх інстытутаў у нас няма амаль што. Ну, як я бачу сітуацыю, можа, сацыёлагі са мной не пагодзяцца, але мне бачыцца так, што грамадзянскіх інстытутаў, такіх, які ёсць у заходнім грамадстве, у нас няма. Прычым на ўзроўні ад, не ведаю, нейкіх бібліятэчных таварыстваў, да, да палітычных партый. У нас, нельга сказаць, што у нас няма толькі партыяў, да, сур'ёзных. У нас няма і таварыстваў бібліятэчных, і чагосьці яшчэ такого. Ну, прынамсі, можа быць, яны ёсць, да, але яны, мне здаецца, іх роля меншая ў нашым грамадстве, чым на захадзе. Магчыма, у гэтым розніца. І даволі вялікая. Таму што, каб вот аб'яднацца і зарганізаваць нейкі супраціў, патрэбны нейкія структуры. І калі у нас ёсць толькі дзяржаўная структура моцная, адпаведна, насельніцтва не можа, як бы, ну, вот вы што будзеце рабіць персанальна, калі вы нікога не ведаеце там. Ну, добра, калі вы працуеце на Еўрарады, вы, напэўна, ведаеце там палітыкаў асабіста, яшчэ кагосьці. Калі вы просто працаўнік трактарнага завода, да, вот вы прачнуліся ранкам, вам кажуць, вы жывеце ў Расіі. Вот што вы будзеце рабіць? Ну, вот што? Пойдзеце да прахадной, там, ну, што канкрэтна будзе? Невядома. І калі такіх структураў няма, так можна пайсці хаця б у бібліятэчны клуб, і там все бібліятэкары, там, ну, сур'ёзна, людзі ж мусяць неяк арганізоўвацца. А калі структуры няма... Тогда, получается, белорус — это пассивность, пассивное довольствие, либо пассивное недовольствие и разъединенность, неспособность объединиться. Ну, я з пассивностью не згоден. Людзі, мне здаецца, заўсёды так жывуць ва ўсіх краінах. Вы думаеце, што сярэдні амерыканец стае, думаю, як мне сёння за незалежнасць Злучаных Штатаў Амерыкі? Ну, а як я буду сёння... Далёка не ўсюды, як я разумею. Гэта... Ну, я был, я видел. Ну, якіх, што у Нью-Йорку так вот прям зранку. Ну, да, я видел там, где как-то спальный район по-нашему будет, да? Вот. Ну, подним флаг возле каждого дома. И что гэта даводзіць? Оружие возле каждого дома. Если что, готов к труду и обороне. Ну, узняць сцяг і пайсці кагосьці забіваць, гэта зусім розныя рэчы. І зноў-такі я кажу пра паўсядзённасць. Ён, ну, добра, узняў ён сцяг. Што далей ён зрабіў для незалежнасці? Абсалютна нічога. Налоги заплатил. Да, але мы таксама платим падаткі. Были сборы местной национальной гвардии, приехал на сборы.
Так это зноў такі нормативы. пытанне пра аб'яднанне ў нейкія альтэрнатыўныя дзяржаве структуры. Ну, так вот мы и говорим, Беларусь – это пассивность, Так почему? неспособность объединиться. Почему? Где пассивность? Не паразумеліся. Давайте, маладая краіна, там 200 гадоў, хто-то скажа, што 100 гадоў, хтосьці можа скажа, што ўвогуле ад 91-го года там ці 94-го лічыць. Тым не менш, у гэтай маладой краіны нацыянальная ідэя навогуле павінна быць ці не? Ну, Ці яна, можа быць, нараджаецца краіна, і яна павінна адразу нараджацца з нейкай нацыянальнай ідэяй, ці можна фармуляваць цягам там стагоддзяў? Ці мяняць кожны Я раз? наогул не зусім разумею, навошта яго фармуляваць, да? У нас існуе наша незалежная дзяржава. Ну, як мне ўяўляецца, дзяржава наогул мусіць існаваць для таго, каб рабіць сваіх грамадзян шчаслівымі. Да? Ну, не ў сэнсе, што наркотыкі на вуліцах раздаваць, а ў сэнсе, што доўгатэрмінова, да? Там адукацыя, ахова здароўя, ну і так далей, бяспека. І ў гэтым адзіны сэнс мусіць быць існаванне любой дзяржавы. Што там Злучаных Штатаў, што там Нямецчына, што Беларусі. Это просто гарантаваць шчасце сваім грамадзянам, ну, большай частцы. Да? І ў гэтым сэнсе, як бы, дзеля чаго існуе дзяржава, ну, мне абсалютна зразумела. Ну, яна можа існаваць для іншых рэчаў, да? Але, ну, ідэальная нейкая дзяржава. Да? Яна існуе, вось, каб нам забяспечваць шчасце. Дзеля чаго існуеце вы персанальна, ну, гэта ўжо ваш персанальны выбар. Да? Можна кніжкі пісаць, а можна там рэзаць па дрэве, там, ну, щось. Ну, зараз мы кажам пра, дакладней вы кажаце проста пра дзяржаву, а нацыянальная дзяржава, калі вот гэта браць. Ну, якая розніца? Ну, нацыянальная дзяржава будзе яна забяспечваць шчасце. Ну, у сучасным свеце ўжо не можа быць, як бы, у немцаў, кажуць, была добрая нацыянальная ідэя, але нікому не спадабалася, да? Так, вось у сучасным свеце, мне здаецца, Уже... там быў адзін дзеяч у 30-е, у іх была... А он был националист? А? Он был националист? Ну, як... Соціал... Хто він був? Соціал-демократ? Соціал-націоналіст. Націонал-соціаліст, да? Да? Націонал-соціаліст. Ну, их была фактично национальная держава, не? Вы лечите, не? Нет, мне интересно. А каких еще националистов вы знаете, вот кроме Гитлера? Вот есть националист Гитлер. Ну, то есть вы считаете, что Гитлер был националистом, окей. А какие еще националисты бывают? Я ж, ну, зразумела, что есть разные националисты, да, и есть те националисты, які не прапагандуюць таких радыкальных ідэй, да, але калі мы кажам про сучаснае грамадства, як вы сабе уяўляеце нацыянальную дзяржаву? Ну, типа записать у Конституцыі, што Беларусь – гэта краіна ўсіх беларусаў, да? Ну, можна записать, а што мы будзем рабіць з прадстаўнікамі іншых этнасаў? Ну, все одно, як бы, мы можем глядзець толькі ў пашпарт, я просто хочу... на грамадзянство. Для вас национализм – это примерно то, о чем говорил Адольф Алоизович Гитлер. Не. А что еще? Ну, скажем так, я не задумываўся тэарэтычна над гэтым пытаннем, да, і не думаў пра гэтыя 3 хвіліны. Таму я магу вам толькі сказаць, што пра тое, з чым сутыкаюцца беларусы ў Беларусі, вы самі ўсё гэта добра ведаеце, да. Вось гэта гісторыя з Арамісам, да, і што ён там гарбату прасіў, здаецца, да. Ну, вот ад такога, да, у гэтым сэнсе Беларусі нацыяналізм патрэбны. Ну, як бы, каб беларус мог размаўляць хаця б па-беларуску ў краіне, да. І дзяржаву, прынцыпу, ну, я нават не ведаю, ці мусіць... Не, напэўна, дзяржава тут не мусіць умешвацца. Гэта ўсё ж такі такія грамадзянскія нейкія рэчы, якім грамадзяне самі мусяць аб'ядноўвацца неяк і адстойваць. Ну, у тым сэнсе, што навучанне там і гэтак далей магло б быць, ну, у сэнсе мусіць быць па-беларуску, але ўсё астатняе там, ну, у сэнсе, дзяржава не мусіць з майго гледзяча умешвацца, на якой там мове размаўляе прадавачка у краме. Просто тады ўжо людзі не ходзяць у гэты крам. Ну, свабода аб'яднання, ведаеце, свабода не набываць нейкія прадукты, калі яны дыскрымінацыйныя. І таму в гэтым сэнсе, да, нейкі там нацыяналізм Беларусі б не зашкодзіў. Але калі мы кажам пра нейкі ідэальны грамадства, да, ну, які нацыянальны дзяржавы? Пра што мы говорим? А чем национализм? Нация отличается от этноса. Я штосьці там вучыўся ў маёй класе, але, по-моему, я ўжо забыл. Этнос, по-моему, гэта нейкая першасная, не там.
ступень формування нації, щось таке. Може, могу блити. Не залазю в Вікіпедію. Хороший ответ, мне понравился. Калі ўсё ж таки вось Андрэй Адамович раіць найперш да сацыёлагаў звярнуцца па дапамогу, прычым каб яны неяк там выкапалі з глыбінь народа гэтую яго нацыянальную ідэю. Ну, зноў такі, гэта будзе як бы не зусім ідэя, да? Гэта не тое, дзеля чаго людзі існуюць. Ну, у сэнсе можна і мэты іх знайсці, да? Але мы просто знойдзем агульнае, што нас адрознівае, напрыклад, ад рускіх, ад палякаў, ад украінцаў. Ну, мы русские со знаком якости. Вот якости знак нас адрознівае ад русских. Там... Это Лукашенко сказал, ты? Да. А вы радостно паўтараеце. Ну, я вот першае, што прыходзіць у галаву, каб вот адрозненне, таму што вот мовай мала карыстаемся, па-руску гаворым. Вот чым яшчэ адрозніваецца? Ну, хоць знакам якасці. Ну, так сабе адрозненне, конечно. Ну, ось і я вот... Ну, я думаю, што адрозненняў шмат вы знойдзеце. На побытавым узроўні, на тое, як глядзець на дзяржаву, на тое, як глядзець на суседзяў, на тое, як глядзець на сям'ю і так далее. А это все является достаточным основанием, вот эти все особенности белорусов? Это достаточно основание для того, чтобы существовала Республика Беларусь? Суверенная страна. Ведаеце, праз 10 тысяч гадоў, калі до нас прыляцяць разумныя крышталы такія, вот такія чырвоныя, яны наогул не пабачаць розніцы паміж людзямі і прынцу. Чего вы так решили? Мне так здаецца. Скажем так. Вы общаетесь с кристаллами? Да. У меня великий досвід. Так, у Мартиновича нараджаецца канкурэнт. І, значит, мне здаецца, яны наогул не ўбачаць ніякіх адрозненняў паміж людзямі, паміж мужчынамі, жанчынамі, паміж старымі, маладымі, дзецьмі. У них будет настолько плохая наука? Не, просто ці ёсць розніца паміж вами і мыслящим крысталам? Ну, наверное, есть. Глобально. Якая? Ну, надо разбираться. Количество сознания, нейронов. І што? Ну, калі ён таксама мае інтэлект, мае свядомасць, ён горшы за вас ці лепш? Ну, есть такой, допустим... Все, это вообще как бы очень довольно трудный вопрос. У Сёрла, допустим, есть такая штука о том, что сознание возможно только на белковых организмах. Слушайте, это сейчас какая-то... А ёсць такая штука, што свядомасць, напрыклад, не абавязкова ўзнікае пры ўзнікненні інтэлекту. Да? То бок, можа быць, істота з вельмі высокім інтэлектам, але пры гэтым без свядомасці. У меня просто этот предмет был на философском факультете. Я примерно знаю, про что там сейчас говорят. Вот. Это не очень... Не уверен, что кристалл будет понимать себя так же, как вы. И нет вероятности, что у кристалла будет сознание в вашем смысле. Давайте, я казаў гэта толькі да таго, што калі вы пачынаеце задаваць пытанні, ці вось гэтыя невялічкія адрозненні, ці з'яўляюцца яны падставай для існавання Беларусі, ну а чаму не? Мы можам выбраць сабе любую падставу. Мы скажам, што мы будзем, значыць, не будзем насіць шкарпэткі, і гэта падстава для існавання нашай нацыянальнай дзяржавы. Жыццё ж так мы самі прыдумляем нейкі сэнс, напаўняем яго. Можам взять любую падставу для існавання дзяржавы. Я ўсё ж таки вярнуся да нашай тэмы. Добра, калі вы там кажаце ўсё ж таки там пра грамадства і шырокія слаі, каб нешта такое глобальнае нам вынайсці, а калі менш глобальна падысці вось і ўзяць аднаго канкрэтнага пісьменніка Андрэя Адамовича. Вот у яго, асабіста у яго, свая, у адпаведнасці з якой ён жыве, ёсць нейкая там ідэя, нацыянальная яна, не нацыянальная, а ввогуле нейкая ідэя? Ведаеце, я думаў пра гэта. Вот мне ў гэтым сэнсе, конечно, не пашанцавала як пісьменніку. У меня няма нейкай глобальнай ідэі, якую я б нёс. Да? Вось, я заўсёды вельмі зайздрошчу Максіму Жбанкову. Я калі чытаю яго рэцэнзіі, я просто вельмі ўражаны тым, як ён вот знаходзіць у іх вот ён чытае, напрыклад, кнігу нейку, абсалютна ўсё адно якую, і знаходзіць там нейкія глобальныя ідэі. Ну, я разумею, што ёсць кнігі з глобальнымі ідэямі, да? Але ён нават, ну, ён у любой кнізе можа знайсці глобальную ідэю нейкую. Вот пра яе расказваць так зацята, нібыта гэта такая штосьці сапраўды важна. І мне ў гэтым сэнсе як пісьменніку не пашанцавала. У меня няма такой вот звыш ідэі, якую я нёс у масы. Можна, конечно, ўзяць штосьці такое моднае, што там фемінізм, ці там нейкія
левыя ідэі там, ну, леваліберальныя ідэі, як кажуць, і іх прасоўваць у кнігах там, ці там, ну, штосьці такое, але мне гэта чамусьці не цікава. У меня няма нейкай глобальнай ідэі. Я калі пішу, я просто стараюся расказаць нейкую цікавую гісторыю, якая мне цікава. І ў гэтым таксама праблема, бо прыдумаць вялікую гісторыю, каб яна была цікавым, і мне чытачам даволі складана. Калі у тебя няма звыш ідэі, ты нічога не даводзіш. Такі вот сапраўдны прадстаўнік чаго беларускага народа. Вот, можа быць, сапраўды не трэба ніякая такая нацыянальная там ввогуле ідэя, якая там глядзіць у гісторыю ці там зазірае ў будучыню, а просто вот жыць і ўсё. Вы думаеце, у ангельцаў ёсць нейкая нацыянальная ідэя такая? Там, ну, ёсць, напэўна, рэчы, якімі яны ганарацца, але вот што яны такі, мы будуем вялікую Англію, да? Ну, гэта было ў часы імперыі, цяпер ёсць? Ёсць? Опытывали? Ну, файно. Читали? Исследования? С контрольной группой? А где читали? Где читали? В книжке. Какой? Мы вам скинем ссылки после передачи. Добро. Бачите, вот... Ну, просто я ж мушу... Слушайте, а вот такой вопрос, мне кажется, понял. А как вы относитесь к Советскому Союзу? Я? Да. Ну, приблизно як Рейган, напевно. То есть вам не нравится Советский Союз? Ну, а что, а вам подобается? Не, конечно, как может подобаться Советский Союз? Ну, просто вот то, что вы говорили, оно очень похоже на такое рассуждение советского интеллигента. Вот, когда-нибудь сюда прилетят мыслящие кристаллы. Это Стругацкий. Когда-нибудь сюда прилетят мыслящие кристаллы. С точки зрения мыслящих кристаллов все мы люди одинаковые. А национальные идеи, ну, это как это вот... Ну, там, наверное, как-то научными способами можно вытянуть из белорусов их национальную идею, то, что их объединяет, и то, что их одновременно отличает от их соседей. Вот. Я ничего не знаю про национальную идею вообще. Я просто придумываю истории. Но вот я думаю, когда о будущем, то я думаю о красных мыслящих кристаллах вот такого размера, которые к нам сюда прилетят. И вот с ними, наверное, я и поговорю наконец-то, как с нормальными. Вот. А вот это все, это какая-то вот гадкое, человеческое, теплое мельтешение и глупость, в общем, в ожидании кристаллов. Должны прилететь кристаллы космические, которые нас освободят. По-моему, это какая-то форма советского такого марксизма и советского представления о том, как вообще устроен этот мир и что нас ждет в будущем. Нас в будущем ждет космическое пространство, Юра Гагарин, первопроходец, мы все улетим на Марс, на Нептун, на Альфа-Центавр. На жаль, не. Я вельми скептично до этого ставлюсь. Не улетим. Ну, конечно. Но кристаллы прилетят. Не. Это был просто, как бы, приклад. Даже кристаллы не прилетят. Хорошо? Ну, не, конечно. Добра, давайте вот по, может быть, пунктах. Вот мы з вами, вы пішаце по-беларуску, мы говорим по-беларуску зараз, але ўвогуле, як вы лічыце, мова, як нейкая, там, можа быць, частка, можа быць, нейкай нацыянальнай, ненацыянальнай ідэі, яна мае значэнне, ўвогуле мова мае значэнне, ці вот, ну, як народ выбрал, як сябе для зносінаў выбрала канкрэтная прадавачка, там, ці там, сантехнік, там, ці пісьменнік, ну, на той мове і гаворыць. Можете конкретнее питание поставить? Зачем вы пишете ваши романы на белорусском языке? Ну, отказать вельми просто, потому что, ну, як мне здаецца, сёння у Беларусі одна мова мастацтва. Это беларуская мова. Большасць того, что пишется по-руску, не является мастацтвом. То есть Алексеевич не писатель? Я сказал большасць. Ей повезло. И Алексеевич все ж таки, ну, давайте казаць шчыра, яна пачала сябе, ну, так вот, асацыяваць з Беларусю у апошнія там некалькі гадоў і казаць пра гэта. Так гэтага, ну, савецкі чалавек і все гэтыя рэчы. Яна, відаць, мусіла б мне з вашага гледзяча вельмі падабацца. Амаль што мыслячы крышталь. Але, ну, мне здаецца, што мова мастацтва Беларусі гэта беларуская. І што ствараць на нейкай іншай мове мастацтва ў Беларусі вельмі цяжка. Для мяне гэта проста пытанне утылітарызму у тым ліку.
Ну, плюс яшчэ есть нейкі патрыятызм и так далее. У вас Я- есть патриотизм. Конечно. Так давайте о нем поговорим. Ну, разумееце, вы... Просто тут есть розныя... Калі мы глядзім уже зусім глыбока, да, ну, что? Нема розніцы паміж людзямі, ніякай. Но патриотизм у вас есть. Ну, да, в нейкай ступені есть. Смотрите, вы сказали, что белорусский язык вам является языком искусства здесь сейчас в Беларуси. А значит ли это, что если вы сейчас переедете куда-нибудь в Латвию, то вы перейдете на латышский? Ну, давайте так, калі б я ведаў латышскую мову, да, бо я зусім не ведаю, боюсь, уже ніколі б не змог вывучыць. Ну, калі мы вот адкінем гэта, што я не ведаю, ніколі не вывучыў і так далей, хутчэй за ўсё не, тому што я б не стаў часткай латышскай ці там латвійскай ці літоўскай культуры. В сэнсе, што я б ужо мне б просто не хапіла часу занурыцца гэтай культуры, зразумець іх. Ну, предположим. Я вырас у беларускай культуры. Ну, калі якую сітуацыю мы мадэлюем? Я нарадзіўся ў Латвіі, да, прыйшоў у садок, там вывучыў казкі і так далей, і так далей. Напэўна, я б стаў латвійскім пісьменнікам. Вы пераязджаеце зараз дзе-нибудь там у лясы под Рыгай. І пачынаю, значит, занурацца ў іх культуру, да, вот. Не, вот і што вы пачынаеце рабіць? Вы пачынаеце занурацца ў іх культуру, гісторыю, разумець іх, спрабаваць грамадства і вучыць мову, ці і там застаецеся беларускім пісьменнікам? Нават, ну, в сэнсе, напэўна, калі б я пераехаў у іншую краіну, я пастараўся вывучыць іх культуру просто з цікаўнасці, да, як у іх там яны, што ў іх там ёсць цікавага, але я ну, мне не прыходзіла б, напэўна, ў галаву рабіцца нейкім латвійскім пісьменнікам. Ну, я не магу, конечно, адказваць, тому што я не бываў у такой сітуацыі, але вот як мне цяпер здаецца, мне не было гэта цікава. Ну, То есть в Латвии вы бы не стали писателем? Ён бы застаўся беларускім пісьменнікам. А вы, ну, калі б вы пераехалі ў Латвію, чым бы вы займаліся? Я? Чем-нибудь. Ну, напрыклад, вы былі там журналістам? Скорее всего, да. А якім, беларускім ці латвійскім? Скорее всего, на английском. Так? А чаму вы цяпер не пішаце па-ангельску? А што вам замінае быць у Беларусі ангельскім журналістам? Поехать отсутствие достаточного количества белорусов, владеющих английским языком, как надо. То бок вы спасылаецеся на нейкія знешнія фактары. Не хочаце браць адказнасць на сябе за свой лёс. Вот я сейчас совсем ничего не понял. Не хочаш змяняць сітуацыю вакол сябе да лепшага. Ну, сейчас можем... Вы неяк пассіўна паводзіце. Проведу урок английского специально для Лукашука. Так, перестаньте пассіўна себе паводзіць. Давайте ўсё ж таки вызначымся. Такім чынам, по вашему меркаванню, то есть вот нешта спрабаваць там мучацца і сябе, і людзей, і шукаць, фармуляваць эту нацыянальную ідэю, то лепей этым не займацца. Не, ну якасці афарызма, то безумоўна варта. Можна нейкі афарызм, калі прыдумаецца добры афарызм, я думаю, гэта клёва. А займацца гэтым як бы, ну, так вот прям сур'ёзна, да, і вот нейкі там і пісаць, то не. Это я вось пачынаў расказваць гісторыю да эфіра пра Кудовіча і калегію. І ён жа у нас філосаф нічога, калі не памыляюсь. Я не хадзіў за... Няма. Нема. Ну, я кажу, што Тин Васильевич, я таксама вырашыў, я таксама буду філосафам. Філосафам нідзе. Ці ніколі. Я, ну, цяпер магу... І ён кажа: Андрэй, а з чаго ўласна пачнеш? Я кажу, ну, спачатку трэба навучыцца гэта прамаўляць сур'ёзным тварам. Калі ты навучыўся прамаўляць, што ты філосаф нідзе, сур'ёзным тварам, як бы расказваць пра гэта, то, ну, фактычна ўсё. А там дробязь. Сталося там пару тэксцікаў напісаць, што там пра нідзе, штосьці такое вельмі, ну, такое типалагічнае, але насамрэч такіх сілагізмаў накруціць там на 300 сторонак. Ну, і типа, і ты ўжо як бы філосаф. Але галоўнае гэта сур'ёзны твар. Таму калі шукаеце нацыянальную ідэю, трэба галоўнае рабіць сур'ёзны твар. Слушай, по-моему, это был лучший эфир про национальную идею, потому что сейчас была разыграна сценка партизан и два следователя. Какая у тебя белорусская национальная идея? Я вообще не в курсе. Нигде, ни с кем, никак, никогда. Что Нет, вы? Да вы вообще кто? А мама у вас где? Ну и так далее. Слушайте, по-моему, в общем, как бы, вот вы сейчас белорусскую национальную идею, вы ее продемонстрировали. Вот как бы я сейчас смотрю на вас и вижу 9,5 миллионов граждан Беларуси, которые вот как вы. Вот это вот
не знаю, либо вы это специально придумывали, это просто как бы ваша такая внутренняя писательская одаренность. Но вот сейчас я вижу белоруса вот как бы чистого, очищенного от наносного, суть белорусскости. То есть мы и дальше можем еще часа 2-3 вам задавать вопросы. Ви як журналіст, абсолютно... ви так само хочете бачити які з'яви у чистому вигляді, і ви навчилися їх бачити. Мы уже вас поняли. Можете вот эти ваши уловки, сейчас инсинуации, вот эти вот все право-влево, можете прекращать. Ти уявляєш собі, от приходять Так у мене соціологи право-лівий ухил, так? до 9,5 мільйонів білорусів, кажуть, національна ідея, там, чи якое ще питання. А вот, да я ж не ідея. А вот здесь вот Ні, я здесь пропонував вам задавати кропкове питання. Так отказ буде однольковий. Ні, ну коли правильно сформулювати питання. Ну, то есть, просто как бы вот в итоге вот мы сейчас выйдем, Дмитрий пойдет покурить на балкон, я просто выйду перевести дух после всего этого пиршества, которое здесь сейчас отстоялось. Вот. И как бы... о чем вообще мы говорили? Непонятно. Ну, какой-то... Так у вас формат программы такие. Ну, вот... Не. Как там побольше непонятного. Вот. Я послухав Абсолютно... тільки випусків, і якби я Ну, так і не зрозумів, про що ви говорите. Ну, очень хорошо. А, то есть вы вырашили еще поддать чаду тут у этого, еще больше не зразумело. Ну, в общем, вот Беларусь, как бы национальная идея Гитлер. Гитлер был у немцев. Это у них было... Но это много. Редкая властивість вихоплювати слово со сказу. Гитлер был. Там запись Гитлер есть. был, безумовно, да. Каких вы знаете националистов? Гитлер. Был Гитлер. Я казав, що у немців була ідея національна, яка мало кому сподобалася. Национальная держава. Ну, понимаете, вы не вспомнили больше никого. Да? Вот у поляков было куча националистов, да? Там у украинцев, там у эстонцев. Как бы много имен, десятки, сотни, там, тысячи, может быть, имен по всей планете. Но вы, когда услышали слово национализм, вы вспомнили только одно имя. Было сказано про то, что национальная идея, сформулированная вот конкретно, национальная держава, она мало кому сподобалася. Так... Я казав, что коли мы доводим это вот предел доводим до конца. То есть, если национализм довести до конца? У сённяшнім свеце, конечно, мы не можем будаваць такія дзяржавы, і ніхто не захоча, і мы самі не захочам, да? Але у нейкай форме, да, нам у нашай дзяржаве гэта патрэбна, але таму што у нас такая дзяржава ад пачатку. То есть Беларуси нужно немножко Гитлера, я правильно понял? Не, неправильно. Хорошо, а как правильно? Ну, вы сказали, нам нужно немножко национализма. До этого вы сказали, что национализм – это Гитлер. Если национализм довести до края, то это будет Гитлер. Но Беларуси нужно немножко национализма. То есть Беларуси нужно немножко Гитлер. Шнурки от его. То есть, в общем, тест на партизана вы прошли. То есть вас можно отправлять с посылкой от одного отряда к другому отряду. И если вас немцы схватят и попросят вас, начнут вас спрашивать, что вы тут делаете в лесу, они ничего не поймут. И это классно. Это просто замечательно. Ну, конечно, спробы ліслівіць залічаны, скажем так. Не, тут спроба була все ж таки вот зразумець і трэба ці не трэба, калі трэба, то што? Ну, атрымліваецца, што это тое, пра што я казаў ад пачатку. Калі нацыянальная дзяржава у глобальным разуменні нейкім не можа быць збудавана, да? Але нам у Беларусі не хапае абароны нейкіх правоў, там, беларускай мовы, беларускай культуры і так далей. І в гэтым сэнсе нам ці называць гэта пры гэтым нацыяналізмам, можна называць, але фактычна па факце гэта проста абарона правоў некаторых групаў грамадзян, да, якія хочуць размаўляць па-беларуску, каб навучанне было і так далей. Але як вы уяўляеце сабе нацыянальную дзяржаву? Как? Ну як? Што гэта значыць? Угу. В итоге все равно красные кристаллы прилетят. Я думаю, что варта нам ўсё ж таки ўсё пачутае сапраўды асэнсаваць, тому что не ждем кристаллы. Не глеючи на вот это вот... Кристаллы прилетят, все объясняют. Не, я думаю, калі вы яшчэ не зразумелі, яны вам уже нічога не патлумачаць. Они же разумные. Яны тада. А мы? Ну, я смогу, я постараюсь. Ну, можна пачынаць ужо, не трэба чакаць. В смысле, а как я пойму, если они не прилетели? Слушайте, а вы уполномочены говорить от имени красных кристаллов? Я просто, пробачьте, вам сказать, я не просто так. Я от кристаллов.
Тогда я несколько раз пересмотрю это видео и потом Да, еще текст буду есть изучать. Это некалькі важно. секретных я... Здесь мелькнуло нечто. Да, вы пасля там зможете по тексте, конечно. шифровать там Да-да-да. коды, знаки. Слухайте, давайте развітвацца. Я нават не магу подвесці вынік нашай размовы. Тым не менш, нягледзячы на тое, што мы так не смаглі разабрацца, нацыянальная дзяржава ўвогуле, у чым яе сэнс, вам падарунак ад Еўрарадыё і нашых партнёраў Сімбаль-Бай. Ўсё ж такі вот пэўны такі нацыянальны і нацыяналістычны і ўвогуле просто прыгожы сімвал. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Андрей Адамович, Максим Гарунович, Міцер Лукашук, Ідэя X. Спрабуем працягваць фармуляваць нацыянальную ідэю. Ідэя X на Еўрарадыё.